Сёння мы з вамі чытаем 122 санет Шекспіра, спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове, на мове арыгінала. І у першым радку у нас ёсць такое слова tables. У гэтым выпадку, у гэтым санеце слова гэта азначае нататнік, такі сшытак, які даравалі адзін іншаму, дарылі, каб сябры ці тыя людзі, каму гэта ўсё давалі, нешта ў іх запісвалі. Паехалі чытаць. Навошта мне дарунак твой табліцы? Нататкі ўсе ў памяці маёй і так запісаны, што ім скрышыцца прыйшлося б толькі разам з галавой. Ты будзеш жыць аж да тае часіны, пакуль да рэшты знішчыцца на тло ўсё, што да цудоўных успамінаў скарбніцаю надзейную было. Калі нататкам шчырага кахання такія сховы давялося мець, няхай лепш некаму дарункам стане табліц халодных мармур або медзь. Хто хоча мець для памяці дарункі, не верыць той у моц уласнай думкі. Thy gift, thy tables, are within my brain full charactered with lasting memory, which shall above that idle rank remain beyond all date, even to eternity. Or at the least, so long as brain and heart have faculty by nature to subsist, till each to raised oblivion yield his part of thee, thy record never can be missed. That poor attention could not so much hold, nor need I tell us thy dear love to score. Therefore to give them from me was I bold, to trust those tables that receive thee more. To keep an adjunct, to remember thee, were to import forgetfulness in me.